Юр'я, бички бошують, бо весну чують. Юр'я, бо весну чують. Добрий день, поважані сябри! Отдел ремесел і традиційної культури віншує всіх со старожитним святом, з Юр'єм, бо сьогодні на календарі 6 мая, як означають Юр'я, що співають, які обряди, звичаї, усе по порядку. Божий ключник, його зустракали, йому пісні співали, бо з його починалася весна, він землю відкриває, а траву випускає, де росу чудодійную. Тому, дівчата, пойдем на юрську росу, на Божью красу, Юрія зустракать, йому пісню співать. Юрія, вставай рано, Юр'я, вставай рано, Юрія, веселела, Юр'я, веселела, Юрія, вийди в поле, Юр'я, вийди в поле, Юрія, не землю, Юр'я, отни землю, Юрія, пусти траву, Юр'я, пусти траву, Юрія, шовковая, Юр'я, шовковаю, Юрія, пусти росу, Юр'я, пусти росу, Юрія, медовая, Юр'я, медоваю. Аднойчы Бог склікаў усіх жывёл пад вялізны дуб, што стаяў на краю свету. Там былі і ўсе святыя, апрача Юр'я, які займаўся справамі і спазніўся. Там жа хаваўся і нячысцік. Бог усім вызначыў ежу, а чорт выпрасіў сабе авёс, каб над коньмі валадарыць. Тут падаспеў і Юры, але ўжо нічога не было, акрамя асоту. Калі адбярэш у чорта авёс, твой будзе, параіў яму Бог. Юрый пабег пад нару, праз якую чорт хадзіў на той свет, і схаваўся. Вось ідзе чорт і ўсё паўтарае, каб не забыцца. Што яму Бог вызначыў? Авёс, авёс, авёс. Тут Юрый як выскачыць, як закрычыць, што чорт спалохаўся, ды забыўся слова, што яму Бог сказаў. А Юрый яму і падказвае: ты ж усё казаў, асот ды асот. Вось так Юрий атрымаў авёс і быў прызначаны Богам абаронцам жывёлы. Толькі на святога Юр'я пасля доўгай зімы адбываўся першы выган жывёлы на пашу. Ён уключаў сябе шэраг рытуальных абрадавых дзеянняў. Перад тым, як выгнаць скацінку з хлява, гаспадар тройчы абыходзіў яе грамнічнай свечкай. А гаспадыня пры дапамозе купальскіх зёлак абкурывала жывёлу, ачышчала яе агнём і ціхенька пачынала шаптаць ахоўную замову. Благослови, Боже, скотинку в поле гнати. Выгоняю я свою коровку на широкую улицу, на шелковую травицу, у глубокую крыницу, у чистую водицу. Шелковой травицей наядайся, у глубокой крыницы напивайся. Выганяли скотинку с хлява, постёбываючи освященной калинкой вербы. Потом их уторпали у угла хлява. На порозе хлява або на фартуху кладали перед скотинкой розныя рытуальныя абярэнні. Гэта яйка, каб корова была круглая и полная. Гэта не ты, каб их не кусали змеи. Гэта пояс або куль соломы,
так скотинка заўсёды трымалася сваёй хаты. Ну и, конечно, замок, замкнёны замок, каб замкнуть волкам пашчы. И ездил святый Егорий на своем беленьком коне. Ездил по полях, по лесах, по чистых лугах, зеленых барах и созывал своих лютых псов, и диких волков, и сивых, и шерых, и рудых, и яще трясоты, и загонял их за стену, и замыкал им зявы и роты, как не могли на мою скотинку ни на якую, ни на шерую, ни на сивую, ни на черную, ни на белую, своих зявов расчинять, своих нечестивых клыков мою скотинку упушать. Не я их за стену каменную загоняю, не я им зявы и роты замыкаю, а загоняя и зачиняя сам святый Егорий. И замкни, святый Егорий, от моей скотинки на всё лето. Аминь. Замкнёны замок клали на фарту и прогоняли жывёлу праз гэтыя вось апярэкі, а фартух замкнутым замком і яйкам заставаўся чакаць, калі вернецца скотинка з пашы. Вось так адбываўся першы выган хатняй жывёлы на Юр'я. Найважнейшая частка свята Юр'я з'яўляецца карагод. Гэта абрад. Жалкі збіраліся раніцай у адной хаце, выпякалі вось такі прыгожы каравай, карагод. Яго наражалі такімі прыгожымі галінкамі і спявалі яму песню. Карагод, карагод, мы тебе нараджаем, ой, венце, венце, зеленой вербенце, ой, венце, венце, зеленой вербенце, тебе нараджаем, Бога прославляем, ой, венце, венце, зеленой вербенце, ой, венце, венце, зеленой вербенце, Бога прославляем, Юр'я величаем, ой, венце, венце, зеленой вербенце, ой, венце, венце, зеленой вербенце, пожарной волыною не боролся, ой, венце, венце, зеленой вербенце, ой, венце, венце, зеленой вербенце. Упрыгоживши карагод, усёй вёскай ішлі на жытнёвае поле. Неслі карагод, неслі абраз, рушнікі бралі, якую браму рабілі, і бралі граблі. Спярша быў зялёны фартух, які азначаў росквіт расліны. Прыйдзеўшы на поле, зрабілі браму святую з рушнікоў. Першым ішоў абраз, затым карагод, затым граблі з дзяўчына несла. І ўсе выстраиваліся ў вялікае кола. Карагод клалі на жыта. Віталіся зямніцы, прасілі добрага ураджаю, рабілі ім ахвяру, спявалі песні. А потым вярталіся назад, але ж ужо граблі былі з чырвоным фартухом, што азначала паспяховасць. Усё паспее, будзе добры ураджай, будзе добры прыплод. І, конечно, у нас на Гродненшчыне ў гэты час ладзілі карагоды, усіх віншавалі з Юр'ем. Таму мы вам паспяваем карагодную песню. Идите, карагод, карагод, все девушки наперед, наперед, а хлопчики за нами моргаючи очами. Ой, то ж карагод, ой, то ж воевод, у нашего карагода был сын воевода. Где карагод ходит, там жито родит, где карагод не бывает, там жито вылягает. Идите, карагод, карагод, все девушки наперед, наперед, а хлопчики за нами моргаючи очами. Ой, то ж карагод, ой, то ж воевод, у нашего карагода был сын воевода. Юр'я свята пастухоў. Вечарам напярэдадні Юр'я упершыню выводзілі на начлег коней. Лічылася, што Юрый замыкае ваўкам
арты. І конскі статак у гэты вечар не рызыкуе стаць ахвярай драпежнікаў. У першы дзень выгана ската ў поле пастухі не бралі з сабой нажа, бо вастрыць яго ў першы раз выганяючы статак значыла бы вастрыць ваўкам зубы. У гэты дзень пастухі збіралі багата закусак ад гаспадароў і ладзілі на пашы пачастунак. Ён меў абрадавае значэнне. Рыхтавалі яешню і з ёю тройчы абыходзілі статак, выконвалі рытуальныя дзеянні, каб заберагчы статак ад маланкі, ад таго ж ваўка, мору і ад хвароб. Не забываў селянін у гэты дзень і пра сваю ніву. Ён выходзіў на яе загорнутым у абрус караваем, увасабленнем леташняга ўраджаю і абыходзіў палеткі. Потым клаў хлеб у рунь, і калі ён хаваўся ў жыце, казалі, што яно будзе ў гэтым годзе удалае. Косткі, што заставаліся ад велікоднага стала, закопваў на канцы поля, каб не расло пустазелле, а каб абараніць ніву аб граду, у зямлю ўторкалася асвячоная вербачка. З даўніх часоў дзень святога Юр'я, Ягоры, стаў днём асаблівых клопатаў. Сёння, паважаныя нашы гледачы, мы звярнулі ўвагу толькі на самыя яскравыя эпізоды гэтага цудоўнага свята, бо гаварыць аб ім можна доўга і доўга. Ён уключаў у сябе шмат разнастайных песен пра Юр'я, абрадаў, якія надавалі магічнасці цудадзейнай расе, травам, загаворам. Таму спадзяёмся, што наша Юр'я, наша праграма вам спадабаецца. До новых сустрэч!